паважаюць абсалютна і адна і другая. І гэта сітуацыя леташняя, яна ўскрыла гэта ў сістэме. І яны, і сістэма панікуе, тому што насамрэч сярод чыноўнікаў вельмі шмат людзей, яны гэту сістэму не паважаюць. Просто не таму, што там па нейкіх геапалітычных, там нейкіх там ці ідэалагічных, а просто таму, што на касякі робяць эту сістэму, касячная. Несправядлівая, касячная, грошы накідывае, там нейкія падаткі прыдумляе, там і так далей. Чисто по факту. Вот як у больницы, у шпитале ляжит с моим бачком человек, такие уже бомжеватенькие, такие 61 год, он скажет, почему меня на пенсию 55 не отправили, я же ликвидатор АЭС. А это придурок, кажется, снял. И мне приходится оформлять пенсию, и тут еще 3 года набавят. Тому люди лечат, что им пролетело. И они не разважают некто там, божественно, там, про все там, глубоко. Они лежат, что им положено было там миска каши, а им хвига вылезла, разумеешь? Вот и весь секрет. Ну, некто про некого другого еще побядує. Але у системе, яны и не очистят систему, яны не могут ее очистить полностью. Я веру и бачу, что у системе людей, настроенных супротив этой влады, вельми шмат. Я нават бачу в милиции. Ну, магчыма. Ну, просто я живу в районе, мне вось нават і мінскія мои сябры, и зараз у нас рух за свободу, сустрэча была в Берасці. Так здарылася, что мы в районе проводили дозволенные акции, и нас ахоўвала милиция. Тому, ну як же я буду про іх дрэнна говорить, разумеете? Калі яны кіравалі байкерамі, калі я там сцяг аддавала байкерам, і байкеры са сцягамі, а маленькі горад на 10 тысяч населення. Вось, і я разумею, што калі з імі пагаварыць так, недзе за вуглом, то 50%. Астатнія так, ну, хацелася б нешта змяняць. Яшчэ паглядзела, куды менты ідуць, як на пенсію сышлі. У мяне горад, дзе мужчынская частка населення гэта дальнебойшчыкі ў Польшу, таму што да мяжы 50 кіламетраў. У мяне вся міліцыя потым у Польшу. І я працавала з жанчынай, яе муж следчы камітэт быў. Ён быў маім апанентам. Боже, колькі мне ад яго там неприемностей рознага роду было за гэтыя гады. Ён пайшоў на пенсію, ён паехаў дальнебойшчыкам, і зараз мне з працы мае былыя калегі расказваюць, дык яна ж кажа, яго жонка зараз прыходзіць, ён даслоўна гаворыць тое, што ты нам гаварыла. Пра сістэму, што мяняць трэба, бо ён ужо паездзіў, ён убачыў іншае. Вось, і у правінцыі в такой глыбокай, я гляжу, што у Мінску, чым бліжэй да дурдома, тым больш сумасшедшых. А тут жа чаго ён, мне маладая жанчына сустракае мяне і кажа, можа нешта рабіць трэба, а я кажу, слухай, ну, на кшталт акцыі ці яшчэ што, я ёй расказваю, што я бачу, што у нас праблема будзе, калі будзем рэферэндум праводзіць. І яны зараз нас за нейкае глупства з тобой возьмуць, і мы не зможам тады быць карыснымі. І яна мне расказвае, што у яе сусед в пад'ездзе, в міліцыі, а в яе сніжынкі бела-чырвона-белыя віселі, потым сардэчкі, як ужо зіма закончылася. І яна кажа, ён все праходзіць, глянь, пайшоў на працу, глянь, пайшоў на працу. То есть, разумеете, для іх гэта не істотна тут. Яны нешта робяць сваё. Я выехал был у турне 1,5 месяца тому по пригородах Минска и по всех заколоках колодищу проехал, и аж за колодище в бок дач. Боже мой, кольки живе Беларусь, кольки БЧБ намалевано, кольки Лука сдохни и так далее. И никто не замалевал. Я кажу, своей жонце кажу, что тут менты шляпые, что шляпых набрали. Она кажет, ну, наверное, подарки им дают некие. Не, ніякі не сляпые. Завод свободы, Куба, все. Іду каля самого майго на рагу дома, крама, звычайная, маленькая. Іду з крамы, выходжу, і гляжу, міліцыянер, у форме ідзе. Гэта вечар, ён змену здаў, відаць, прадукты купіў, у машину ідзе. А з другого боку крик «Жыве Беларусь!». Гляжу, а там 3 хлопчыкаў, ну, недзе так
11 год. И один з моего дома. Думаю, боже ж ти мой, зараз сусіда, політика 11-годового арештовувати будуть. Отрималися хлопці, міліціонер і я. Ось, міліціонер глянув, остановився, постояв і пішов со своїми этими клунками в машину. Я дочекалася гэтих хлопців, кажу, хлопці, що ж ви робите? Ви то спеціально ментам побачили і провокацію устроїли. А вони кажуть, та ні, ми, каже, спочатку крикнули, а потім міліціонера побачили. Ну, от така ситуація. Ну, що я буду про них казати? Я ж стояла, прийшлося БНФу вести 11-годових сусідів відбиватися. Можна бивалим слово? Нам з Василем, зараз я скажу свою репліку. Дивіться, ми зараз за вами спостерігаємо. Ви такі задоволені, розказуєте, які у вас добрі поліцейські, які добрі мінти. Ви розумієте, настільки вас зашугали, що за слово «живе Білорусь» нікого не вбили. Ви такі щасливі, кажете, боже, за «живе Білорусь» нікого не вбили, за БЧБ нікого не вбили. Так воно так і є, так і новини. Да, но інших ваших цих омапівців командирували в Мінськ, і вони палками гвалтували змагарів, розумієте? І байкери вбили на Уруччі, чуть Да, не смерть. а оці ваші місцеві, які не пригодилися там, такі не пушисті, класні, не стерли ні разу. Це, друзі, це самообман. Вас настільки загнали, що ви оцим дрібним речам тішитеся. Це нічого. Вони всі однакові, система не міняється. Тепер послухайте другу репліку. Білоруси ж такі, як українці. Ми ж генетично однакові. Це. Ви проходите той шлях демократизації. Це то, що говорить купа опозиційних партій. Зараз під кожного лідера скоро буде в Хелін своя партія, я впевнений. І це нормальний процес, коли сруться. Тому що, по-перше, ми ніколи, не знаю як ви, ми ніколи не вміли об'єднуватися. 100 років назад ми просрали, і ви просрали 100 років назад. І історія повторюється, бо де 2 українця, там 3 гетьмана. Не згоден. А, не згоден? Зараз буде вас... За гетьманів. За гетьманів. Один сивочолий гетьман вас спасе. Дивіться, процес він іде, процес він каталізується коштами і агентурою Кремля. Він важко іде. Якби ви сралися самі від себе, ви б ніколи не пересралися, бо вас немає чому сратися і ви були б всі в кулачку. А це все за рахунок цього вкидання, все це працює. Процес пішов, процес неізбіжний. У вас буде свій Зеленський колись, буде свій якийсь там, мабуть, проросійський ще президент. Але ви це маєте все пережити і все рівно з цього тоталітарного режиму зразу до ідеального воно, мені здається, не буває. Процес іде, штормить його сильно, але процес запущений. Василь Васильович, додайте. Єдине, з чим був не згоден. Дякую, друже Василю, дуже ємко відповіли. Фактично, ви сказали те, що, в принципі, хотів, аби міг сказати я. На рахунок гетьманів, знаєте, яка штука? Пам'ятаєте слоган? Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Ось нам свій час накинули, де 2 українця, там 3 гетьмана. Оце не згоден. Всім зрештою з вами згоден. У мене є один єдиний гетьман, ви знаєте, хто він. І не треба казати слово гетьман без м'якого знаку. А гетман, гетмен, мен – це чоловік, а гет – гатити. Гатити – той, що гатить. Коли кладемо м'який знак, уподобляємося геть, і ми відштовхуємо від себе. Назад. Банду геть. А гетман має бути без м'якого знака. Це так само, друзі, підміна або вставка зайвої літери, яка глибинно міняє суть. Друзі, слова сол, мол пишеться з м'яким знаком, а вілька, тарелька пишеться без м'якого. Булька і булька. Булька. Хелін, да, що там? Ти же придумала назву партії. Я хотела, ну, партия Хельминская, что тут думать-то, я не ведаю. Я просто хотела додать, вы абсолютно правы, тому что, ведаеце, пасля выбора у нас было нельга критиковать тых, кого обраў народ, і я сама ішла по гэтаму шляху. Не кранайся, не дыскрэдытуй, як нам казалі, ты
Ты ломаешь оппозицию праз колено, ты долбаешь оппозицию на шматки, вы павінны аб'яднацца зараз і сваімі такімі замоўленасцямі, што ты незадаволеная, ты наадварот драбіш апозіцыю. Я лічу, што драбіць маскалей гэта цудоўна. Таму што сярод іх я не бачу аніводнага прабеларускага не проста лідара, а прабеларуска-накіраванага чалавека. Таму я і прыняла рашэнне, што, напэўна, я пакуль прыпыню усю сваю дзеяльнасць у агульнай камандзе, таму што адной бамбіць мне лягчэй, Варонеж, разумееце? То бок, мне зараз з гэтым пачуццём абсалютнай волі і свабоды мне не страшна крытыкаваць штаб Ціхановскай. Я не бачу там лідараў, я не бачу там прабеларуска-накіраваных людзей. Гэта людзі, якія 10 месяцаў робяць карцінку. Мне брыдка. Я не за карцінкі выходжу, я рызыкую не за карцінкі. І людзі, якія за кратамі знаходзяцца, яны не за карцінкі там сядзяць. І калі яны за 10 месяцаў гэтага не адуплілі, я буду ім нагадваць. Я буду Паўлу Латушка нагадваць пастаянна, што ёсць прозвішча Статкевіч. І тысячны раз казаць, што калі ў яго такая хранічная амнезія, яго нельга да ўлады пускаць. Бабарыкі Цапкала ўвогуле не абмяркоўваюцца, гэта кішэні маскальскія. Я больш не баюсь крытыкаваць, іх патрэбна крытыкаваць. І як украінцы мяне вучаць, улада для таго і існуе, каб яе ганяць, як сідраву казу. Вось і будзем ганяць. Калі яны ўзялі на сябе адказнасць, няхай яны за яе і адпавядаюць. Нельга перакладваць з больной галавы на здаровую і нельга перакладваць з сваіх плечэй адказнасць на іншыя. Нясіце свой хрэст і будьце адказныя за тое, што вы делаеце, за тое, што вы кажаце, за тое, што вы мяркуеце і да чаго заклікаеце. От халера, як зручна заклікаць з-за мяжы людзей паўстаць. Клёва. Я прапаную тым, хто гэта прапануе рабіць беларусам, павяртайцеся ў Беларусь, плошча Каліноўскага вольная, і рабіце там усё, што вы лічыце неабходным. Сваімі рукамі забіваць беларусаў – гэта ганьба. Таму я зараз выступаю у апазіцыі да апазіцыі. Я скончу. Елен, користуючись моментом, ви бачите зараз екран? Так. Так. Ви зустрічали, це в группе Сикоры. За кого из такого списка кандидатов вы проголосовали бы на президентских выборах? Фамилии указаны в случайном порядке. Проголосувало 1985 голосів. Не знаю, люстерка улади. Я не знаю, чи це є, можна довіряти цьому каналу, чий він. Зверніть увагу, 45% Бабарика Віктор. Далі 16 Тихановська, 10 Латушко, 9 Статкевич. Я за Статкевича проголосував, якщо що. Дякую. Тихановський Сергій. Прокоментуйте, будь ласка, цю голосувалку. Люди досі вважають, що проросійський Бабарика Цепкало 2%, до речі. А хто там, я не бачу, а хто там велика така риса? Бабарико Віктор. Що коментувати? Бабарика Віктор зараз іде над ним суд. Ну, над гэтым Бабарикой, который кандидатом был. Зараз іде суд. Прокурор просить 15 год. Так. Конечно, судять його стаття не політична, а сугубо економічна. За вывод великих миллионов долларов за мяжу супроть закона. Але ж у тым менш чым за год ад таго моманту, як Бабарика ўжо сабраўся ісці да выбараў, была рэвізія беларуская у гэтым банку. І ніякіх на той момант ніякіх выводу грошай знайдзена не было. Зараз у мяне тады было пытанне. Я не могла галасаваць за чалавека, які кіраваў Газпромбанкам, потому что для мяне гэта адназначна расійскае выштурхоўванне расійскага нейкага чалавека, які будзе выконваць іх загады. Вось. А тое ж, як людзі прагаласуюць, я зараз не думаю, што там 60% зараз прагаласуе за Бабарыку. Конечно, нейкі процент остаўся, але гэта ні в якім разе не 60.
Прабачце, я ўсуну свой пятак, але вы заўважылі, зараз Антанас усміхнецца. Гэтыя ўсе сацапросы, усе сацапытанкі, яны з'яўляюцца раўнёсенька перад судовымі паседжаннямі зацікаўленых асоб. Разумееце? Таму, па-першае, па-другое, гэта нейкія крыніцы, якім можна дзейсна давяраць, а ці вы ўпэўнены ў тым, што гэтая люстэрка ўлады, або як ён там называецца, гэта не зноўку нейкі бабарыкінскі рэсурс, які яны стварылі для таго, каб збалансаваць маскальскую і беларускую гісторыю. Таму, паслухайце, беларускі народ, ён вызначаецца на выбарах. Усе гэтыя апытанкі, калі беларусы баяцца тыкнуць лішні раз пальцам у тэлефон, ну, давайте будзем аб'ектыўнымі. Я у аніводнае апытанне зараз шчыра не веру, таму што беларусы цені сваёй баяцца, не тое, щоб казаць тое, што яны мяркуюць дзейсна. Згоден. Можно еще додать. Недавно в Фейсбуку вылезла мне такая постилка здоровенная, как я назвал ее «Молитва Иошии». Там Бабарыка, портрет его, и вниз поперло мне, что Бабарыка сказал, там то-то, он сделал там. Ну, короче, 10 на 4 листы друкованного текста 12 шрифтом. И я спробую это выдалить херню, даруйте за такое слово. И не даю рады, я не бачу, як видалить это. Я не знаю, як это видалить. Звичайно, вот, допустим, там щабар який-небудь, ты можешь его там убан, або там заблоковать, або некая реклама. Не хочу бачить рекламу. А то вылезла такая чертовщина, и я не веду, як ее видалить. Не могу видалить надо. И мне моя модераторша прислала, каже, погляди, что у вас у Фейсбуку робится. Я коммент написал: люди, поможите мне это выдалить. И там лайков насобирал под этим. Ну так як люди не будуть ведати про Бабарику, коли Бабарика з кожного гаджета вилазить. Бабарика. Так. Бідний Лукашенко, його тільки телевізія, як дяди глядять, і ти плюють на його. Ну так. А Бабарика, вся інформаційна простора в його. Ну, відавочна, што мы ведаем, хто і што і як, таму як бы я не ставілася да ўсяго гэтага наверху, я шчыра кажу, я не бачу там беларусаў. Ну, увогуле. Это страшно непристойно просто. Абсолютно. Это страшно непристойно. Да, сябры, я вымушана ўжо бегчы. Па-першае, у мяне сядае тэлефон, і па-другое, шчыра кажу, я нават не ведаю, дзе сёння буду начаваць, таму мне яшчэ патрэбна знайсці дзесьці сабе нейкую коечку, таму я пабегла шукаць. А заўтра я буду у Жытоміры. Сябры, я не буду ладзіць там акцыю, таму што Жытомір я хацела бы пахадзіць па ім, а стаяць на адной крапке некалькі гадзін. Давайце заўтра, каму будзе цікава, я пастараюсь зрабіць, каб у мяне было шмат энергіі ў тэлефоне і пауэрбанках, і мы з вами заўтра будзем хадзіць па цудоўнаму месцу Жытомір з сцягам БЧБ на плечах і у людзей пытаць, ці ведаюць яны каляры Беларусі. Так што шчыры дзякуй, я вас шчыра люблю, дзякуй вам за падтрымку. Натхнення нашим хлопцам, мабыць, яны трошки поймаюць наші энергіі пазітыўна і будуць трымацца да таго моманту, пакуль мы зможам іх вызваліць. Жыве Беларусь, слава Україні! Живе! Героям слава! Вітання, Сергій Єловенко. Сергій Єловенко – це чудова людина. Ти ще його